сведкам усяго, хоць шмат вякоў ужо прайшло. Было прадказана прарокам, што слова, дадзенае Богам, павінна ўжо спраўдзіцца. Христос павінен нарадзіцца. Пасланы быў я да дзяўчыны, імя яе было Марыя, каб ёй абвесціць Бога волю. Вітаю, дзева, Бог з табою. Хто привітався тут со мною? Хто зазирнув у мой покой? Не бойся, гэта Габрыель, пасланнік Божы да цябе. Паміж жанчын ты праслаўлёна, зачнеш дзіцяты ва ўлоне. Праз нейкі час народзіш сына, імя яму ты даць павінна Ісус, бо будзе ён сусвету вечным уладаром. Але ж такого не бывало, каб так, што мужа не спазнала, могла дзіцятка нарадзіць. Богу магчыма усё зрабіць. Святы Дух сыдзе на цябе, ды моц ад Бога гарне. Я волю Пана ведаць буду, ягоны ласкі не забуду. Язэп, пачуй мяне, я з весткай да цябе прыйшоў, ты ласку Господа знайшоў. Чим я могу служить ему, Отцу и Господу моему? Паведаміць я маю гонар табе з Марыяй нарачонай, дзіцятка, што дзівіца носіць. З Духа Святога пачалося. Яна ж найшчасная з жанчын у пэўны час народзіць сына. Ісусам назавеш яго. Ён збавіць ад грахоў народ. Покорным буду его воле.